У Гомелі працягваюцца святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да 75-годзя перамогі. Урачысты мітынг адбыўся сёння на алеі герояў. У ім прынялі ўдзел і нашы карэспандэнты. Адкрыццё алеі герояў адбылося 3 ліпеня 2014 года падчас святкавання дня вызвалення Беларусі ад фашысцкіх захопнікаў. У брацкім пахаванні 135 удзельнікаў абароны Гомеля ў 41 годзе, партызан і падпольшчыкаў, а таксама байцоў і афіцэраў чырвонай арміі, якія вызвалялі горад у 1943. Падчас мітынгу старшыня гарвыканкама Пётр Кірыченка яшчэ раз нагадвае: тая вайна стала урокам для ўсёй сусветнай грамадскасці. Дзень перамогі — гэта не толькі дзень памяці, але і надзеі на трывалы мір. Гітлераўская авантюра стала суровым урокам для ўсяго мірового сообщества. Привела к самой кровопролитной войне в истории человечества. Её было вовлечено почти 80% стран и населения планеты. Вянкі і кветкі да мемарыяла ад прадстаўнікоў органаў улады, працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый. Гэта не проста традыцыя, гэта даніна павагі продкам. Сёння ж, дарэчы, у крыпту храма помніка ўсіх святых у Мінску закладзены капсулы з зямлёю, якія сабраны на Гомельшчыны з месцаў пахавання ў ваенных часоў падчас акцыі ў славу агульнай перамогі. Ва ўмовах, калі ў некаторых краінах прадпрымаюцца спробы перапісаць гісторыю Другой сусветнай вайны, неабходна памятаць, якой цаной і кім была атрымана гэтая перамога на самой справе. В настоящее время появились фальсификаторы победы, которые пытаются умалить заслуги, героизм советского народа. Наше сегодняшнее мероприятие подтверждает, что мы были правы и в 45-м, и в 20-м году мы отстоим свою победу и всегда будем победителями, чтобы над нашей страной никогда не летали военные самолеты, чтобы было мирное небо, чтобы наши дети, внуки и правнуки жили в счастливой родной Беларусі. Заўтра, 9 мая, у 10 раніцы адбудзецца ўскладанне кветак і вянкоў да брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў на плошчы працы. Памяць загінуўшых герояў ушануюць хвілінай маўчання. Яркія агні святочнага феерверка ў гонар 75-годзі вялікай перамогі расквецяць начное неба ў 4 раёнах Гомеля ў 23 гадзіны. Алексей Сюнцюроў, Сергей Нігеревіч, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».